Я вітаю вас, шановныя сябры, у новым влоге, які пачынаецца з таго, што я прыйшла з прабежкі. Я падумала просто тут аб тым, то паміма усяго іншага добрага, што дае мне спорт, у маім выпадку давайте возьмем бег. Хаця я тут пачала яшчэ падцягвацца, на ровары катаюсь, ну как бы. Дык вось, паміма таго, што я атрымлю ўсе патрэбныя мне там гармоны, шчасця і ўсё такое, я яшчэ у беге знайшла пачуццё стабільнасці. Сэнс у чым? Што я дакладна ведаю, што калі я прабягу 1 кіламетр, я потым прабягу другі кіламетр, за другім кіламетрам будзе 3, 5, 7, 10 і гэтак далей. І ведаеце, гэта літаральна адзіная проста сфера ў маім жыцці, дзе гэтая стабільнасць прысутнічае. Таму што я абсалютна не ведаю, што будзе з маёй працай, з маім станам здароўя, што будзе адбывацца ў свеце, дзе я буду жыць, што буду рабіць. Карацей, я проста не магу ні аб чым гаварыць з нейкай упэўненасцю. Мне не так даўно патрэбна было адказаць на пытанне, кім я бачу сабе праз 2 гады. Дзякую, што не праз 5. Канешне, гэтае пытанне мы здавалі ў рамках працы, але я падумала, што я наогул не бачу нічога проста праз 2 гады. Адзінае, пра што я магу гаварыць, дык гэта тое, што калі наш свет не знясе ядзерны выбух, калі мяне не скосіць, там не паложыць якая-небудзь хвароба, ну то праз 2 гады я, магчыма, буду бегаць марафоны ці полумарафоны. Ну, гэта 100%. А ўсё астатняе я проста не маю уяўлення, што можа быць праз 2 гады. Хаджу, нешта гляджу на свае валасы зараз і думаю, боже, якая я малайчына, што я ўжо 2,5 ці нават 3 года трымаюся, каб не зрабіць сабе зноў кератынавае праставанне валосся. Магчыма, я трохі выглядаю як растрёпаная курыца. На мне ўсё роўна гэта падабаецца больш, чым гэтыя ідэальныя, роўныя, бліскучыя валасы. Я да гэтага 7 год рабіла кератынавае праставанне валосся. І ў мяне, канешне, былі ідэальныя валасы, як з рэкламы. Я ў нейкі момант сапраўды вельмі стамілася ад гэтага ідэальнага валосся, і яно мне так абрыдла. Я проста ўжо не магла на гэта глядзець, і мне хацелася чагосьці, сапраўднага. І калі я глядзела, я памятаю, што тады быў бум вось гэтых курчавых волос. І я такая, да я таксама да гэтай як бы групы аднашуся. Цярпліва чакаю, пакуль адрастуць мае валасы. Я ўпэўнена, што калі яны будуць доўгімі, яны будуць больш як бы паслухмянымі. Зараз, калі яны кароткія, я, канешне, спачатку прабавала іх неяк укладваць, але гэта займае вельмі шмат часу, і гэта для мяне не падыходзіць. Я не той чалавек, які будзе шмат часу ўдзяляць там нейкім укладкам, макіяжу, чамусьці яшчэ. Дарэчы, нагаточкі я таксама не раблю, таму што я калісьці рабіла, але рабіла я 10 год і стамілася. Мяне так закалупала 2 разы на месяц кудысьці ездзіць, сядзець там па гадзіне ці 1,5. Мне так гэта задаўбала, што я перастала гэта рабіць яшчэ да таго, як не рабіць нагаточкі стала мейнстрімам. Спадзяюся, што гэты кусочак мне дапаможа ў будучыні, калі я зноў буду на грані таго, каб запісацца на кератынавае праставанне. Я пагляджу гэты влог, скажу сабе, Лена, мы працягваем расціць валасы, у нас все атрымаецца, все будзе добра. Ты будзеш красотка, прыгажуня. Шопинг. Едем прямиком в понеделок. Буду вспоминать. Что ты хочешь? Софи. Почему я кузя?
Боже. Я вчора забрала свою чергову посилку з кави і, видите, я завсёды набываю спешалті зерні, хоча у мене є і растворимая кава дома, але я люблю піць дома таксама добрую каву і думаю, што я магу сабе гэта дазволіць, таму што я не такі яры кафеман, якому патрэбна шмат кавы, і калі ты каву п'еш там один раз на дзень, то я думаю, што можна сабе дазволіць каву дарагую. І вось учора мне прыйшла пасылка ад Foundation. Эфіопія урага, профіль, кветкі жасміна, гарбата улун і трускавкі. І гэта, мне здаецца, самая смачная кава, якую я калі-небудзь набывала. Я думаю, што тут яшчэ, канешне, вялікую ролю адыгрывае тое, што гэта вельмі свежая абжарка. Яна была зроблена 11.08, а зараз у нас 22 ці 23.08. Рынок, ну все как надо. Все правильно. А вот это вот торчит лес. Это вот этот самый большой. Що вам? Такая маленькая. Новый. Именно основа в этом месте. Потом только он перекидывался куда-то на другие берега, когда начало. Это видео. В 7 раніцы, просто паглядзіце, як прыгожа. Ну, такое, видите, некое молочное небо, небо. Теперь даецца гэта. Полюбила пробежки з раніцы. Это асаблівы вайб. Таму практыкую апошнім часам бегаць зранку. Вы чуете? У нас дождь валить. Учора быў, здаецца, апошні цёплы дзень. Боже, ну чаму лета заўсёды так хутка сыходзіць? Я раблю каву з малаком. Оп!
Девочки, нам пора на ботокс, блядь. Господи, где мои 20 лет? Я ще хотела сказать все давно, что я зноў завела телеграм-канал. Я уже заводила один раз телеграм-канал, нешта там трохи пописала і выдалила яго. А зараз зноў захацелася мне пісаць, і не ведаю, мне здаецца, што ў папярэдні раз я трохі была, неяк саромілася чагосьці, не ведаю, а зараз у мяне сяброўка завяла телеграм-канал, яшчэ адна знаёмая завяла телеграм-канал, а я подумала, а я чаго саромлюся? Так што буду там перыядычна пісаць, нешта паказваць, які-небудзь фотачкі посціць, што-небудзь яшчэ. Вось, спасылка будзе ў апісанні да гэтага відэа і ў каментарах дзе-небудзь я яе застаўлю. Таму, калі што, запрашаю вас у свой телеграм-канал, будзем з вамі перапісвацца. Я сёння вырашыла прабегчы полумарафон. Я не ведаю, што з гэтага атрымаецца, але я адчуваю сабе проста сілы на гэта. Таму што ўжо дастаткова доўга, апошнія там месяцы, мне здаецца, я не адчуваю ніякага болю пасля прабежак. І за апошнія месяцы я бегала і па 10 кіламетраў, ужо не памятаю колькі раз. Цела ўжо адаптавалася да гэтай нагрузкі. Нягледзячы на тое, што мой максімум 12 кіламетраў, чамусьці я думаю, што я магу прабегчы і 22. Все, я дома. Я пробегла полумарафон. Эту дистанцию я пробегла 22 километра нават. Зараз п'ю джус. На самой справе я уже поела, отпочила. Вось, и вышла на балкон трохи подышать и попить свой напиток, свой напой. Я думаю, конечно, завтра я буду адчуваць нейкую стомленасць у мышцах, магчыма, не ведаю, але глобальна я адчуваю сябе нармалёва. Яшчэ падчас прабежкі, дзесьці на сярэдзіне я подумала, а ці нармальна гэта наогул бежаць 22 кіламетры, калі твой максімум 12. Павялічваць дыстанцыю трэба вельмі так павольна. Павялічваць дыстанцыю 2 разы гэта нездарова. Ну, на маё шчасце, я пакуль што нічога дрэннага не адчуваю і не думаю, што насамрэч буду адчуваць. Вось, але калі што я не арыентыр у гэтым плане, я не прафесійны чалавек, я бегаю просто па наіцію. Вось такія справы. Завтра пачынаецца новы тыдзень. Я на гэтым сканчваю свой влог. Жадаю вам цудоўнага пачатку восені. Беражыце сябе, любіце сябе. І няхай усё будзе у нас ва ўсіх добра. Да наступнага влога.